Кніга прарока Ісаі, раздзел 35. Хай цешацца пустыня і бездарожжа, хай радуецца стэп і хай цвіце, як лілея, хай квітнее і скача поўная радасці і хвалы. Слава Лібана ёй дадзена, гожасць Кармеля і Сарона. Яны ўбачаць славу Господа, велічнасць Бога нашага. Зрабіце дужымі рукі аслабелыя і калені самлелыя. Кажыце маладушным: трымайцеся, не бойцеся. Вось Бог ваш, помста надыдзе, адплата Божая. Ён сам прыйдзе і збавіць вас. Тады вочы сляпых адплюшчацца і вушы глухіх адкрыюцца. Тады заскача, як алень кульгавы, і загамоніць радасна язык нямых, бо праб'юцца воды ў пустыні і ручаі ў стэпе. І зямля сухая заменіцца ў возера, а сасмаглая ў крыніцы водаў. А ў логавішчах, дзе жылі драконы, вырастуць трыснёг і чарот. І будзе там сцежка і дарога. І назавуць яе святой дарогай. Не будзе ісці ёю нячысты. Будзе ім дарога роўная, так што па ёй не будуць хадзіць неразумныя. Не будзе там і льва, ды драпежны звер не ўзыдзе на яе. І не будзе знаходзіцца там, а будуць ісці ёю тыя, хто будуць вызвалены, і адкупленыя Господам вернуцца. І прыйдуць яны з хвалою на Сіён, і радасць вечная над іх галавою. Весялосць і радасць яны здабудуць, а смутак і стогны сыдуць.